«Эль Бердуго» ў перакладзе на беларускую азначае «кат». Гэта іспана-італьянскі праект 63-го года з Ніна Манфрэдзі ў галоўнай ролі. Галоўны герой Хосе Луіс ажаніўся з дачкой ката. Ну вось так, літаральна афіцыйнага ката, які прыводзіць у выкананне смяротныя пакаранні. Але калі яго стары цесць сыходзіць на пенсію, Хосе Луісу трэба пераняць яго рамяство, таму што маладая сям'я можа пазбавіцца чаргі на новую кватэру. Вось толькі Хосе Луіс не можа нават мухі пакрыўдзіць, а не тое, што кагосьці забіць. Рэжысёр Луіс Гарсія Берланга зняў фільм у эстэтыцы камедыя па-італьянску, якая набірала папулярнасць на пачатку 60-х. І наўрад ці саступіць такім прыкладам жанру, як развод па-італьянску, рабаўнікі, як заўсёды засталіся невядомай, ды іншыя. А сцэнарыст Рафаэль Ацкона напоўніў усё гэта іспанскім каларытам ды чорным гумарам. Фільм пра тое, як канфармізм і маладушнасць асобы дазваляе асяроддзю ператварыць чалавека ў ката. Аб тым, якую незаздросную ролю нам часам даводзіцца гуляць у жыцці, нават калі мы марылі аб чымсьці іншым. Калі наш герой, а лепей, напэўна сказаць, антыгерой, Хосе Луіс першы раз трапляе ў дом свайго будучага цесця, ён быццам бы правіраецца ў вузкую пячору дракона. Цмока афіцыйнай пачвары, якая прыносіць ахвяры, а напрыканцы фільма яго самога выманіваюць з пячоры, да ўжо зусім не вобразнай ды сімвалічнай, каб ён здзейсніў планавыя пакаранні. Гэта алюзія наўмысна падкрэслена ў Берланге і проста немагчыма не заўважыць. Вось толькі цмок, дракон, зусім не цмок, а такі сабе дракоша, баязлівы і збянтэжаны, а запраўляе ўсім у жыцці бюракратычная сістэма, у якой сам жа кат больш ахвяра, чым забойца. Атрымаўся такі смыславы парафраз канфарміста Бернарда Берталуччы, але без усялякага псіхааналізу. Такі канфарміст на мінімалках. Кінастужка стала вітрынай сацыяльнага жыцця Іспаніі на пачатку 60-х, і яе прынята лічыць класічным прыкладам чорнага гумару еўрапейскага кінематографа. Прыемнага прагляду.